Гости ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Пахвалёны Езус Христос, паважаныя слухачы Радыё Марыя. Сёння ў нас шмат гасцей у студыі, цэлых 3 чалавека. Вось буду па чарзе прадстаўляць Артём Ткачук, Баляслаў Харкевіч і сястра Мар'яна. І сёння будзем размаўляць пра рух назарытанскіх сем'яў. Пачнем са сястры Мар'яны, таму што яна, так разумею, знаходзілася на самым пачатку гэтага руха і можа нам расказаць увогуле пра сусветны гэта рух, так? І як ён у Беларусі нараджаўся, пачынаўся? Успомніце, калі гэта было і як усё пачыналася? Сапраўды, ўжо трэба ўспамінаць, як гэта было, бо трохи гадоў ўжо прайшло. Па-першае, для мяне вельмі важна наш рух, гэта не рух, толькі асацыяцыя святой сям'і з Назарэту. Для мяне вельмі важная назва, таму што ёсць сапраўды рух назарытанскіх сямей, і для мяне важна, каб нас не мылілі. Бо мы гэта... Ёсць розніца, так? Так, ёсць розніца. Раскажыце. Так, наша асацыяцыя святой сям'і існуе пры нашай кангрэгацыі. Яна як бы з'яўляецца нашай часткай. Гэта супрацоўніцтва паміж намі і членамі асацыяцыі, сёстрамі. Асацыяцыя з'яўляецца нашай як бы рукой. Так, мы праз асацыяцыю таксама дзейнічаем, выходзім да людзей. Гэта для нас важна. Таму як бы хацелася, каб нас не мылілі з рухам назарытанскіх сямей, бо гэта... А пачаткі былі, убогія, можна сказаць. Бо пачыналі мы ў Смаргоні, і на першае спатканне, калі мы прыйшлі, мы з сёстрамі сабралі, прыйшло 7 жанчынаў з дзеткамі. Таты ввогуле не прыйшлі, бо, вядома, мужчыны гэта, альбо, не ведаю. Засылаюць сваіх жонак. Так. І першае спатканне вось было так, што было сапраўды 7 чалавек. Так мы зачыналі. Але ўжо другое спатканне ўсё пашыралася. Хтосьці адважнейшы прыйшоў, далучыўся, удзельнічалі ў спатканні. Так мы пачыналі, такія былі пачаткі. На сённяшні дзень нас у нашай асацыяцыі, тых, хто ў нашай фармацыі удзельнічае ў нашай фармацыі, каля 300 чалавек. Так што для нас гэта добры вынік. Сям'і да 300, конечно. А за які час прыблізна гэта ўсё адбылося? Трохи болей за 9 гадоў. 10 гадоў. Так. Але пачаткі былі такія, марныя, як нам казалася. Але пан Бог глядзіць інакш, хіба. А геаграфічна? Са Смаргоні пачыналі, а цяпер? Смаргонь, потым была Гародня. У Гародні там таксама людзі адклікнуліся. Гэта развіваецца і сёння вельмі прыгожа. Потым была Ліда, Мінск, Маладзечна, і цяпер яшчэ далучаецца Глубокая. Вось так выглядае. Асацыяцыя мае сэнс тады, калі яны спатыкаюцца разам з намі, з сёстрамі. І так зазвычай ёсць, што мы робім спатканні там, дзе нашыя супольнасці. А нашыя супольнасці менавіта ў гэтых гарадах. Таму такі пачатак. У планах, яшчэ гэтыя планы такія як бы скрытыя, але ў планах ад гэтага году пачаць спатканні ў Маскве. Бо на нас далучылася адна сям'я да нашай асацыяцыі, а ў гэтым годзе ўжо 3 сям'і, і цяпер прыйшло запрашэнне, прыязджайце да нас, мы таксама хочам удзельнічаць у такіх спатканнях. Так, гэта наша радасць такая. Чаму назарытанкі так уся апякуюцца менавіта сем'ямі? Гэта недзе прапісана? Гэта гэта наша першае такое заданне, таму што сама назва кангрэгацыя сясцёр святой сям'і з Назарэту, гаворыць аб святой сям'і. І гэтым мы жывём, і мы хочам гэта перадаваць для сямей. Гэта для нас вельмі важна, каб харызматам святой сям'і дзелімся, каб сем'і таксама маглі гэта ўсё ажыццяўляць сярод сябе. Так, тады трошечки пачніце. У нас ёсць ветэраны, так разумею, асацыяцыі, которые, як мне сказалі з самага пачатку, спадар Баляслаў, вось раскажыце, як вы даведаліся ўвогуле, як прыйшлі туды?
даведаўся ад сваёй роднай дачушкі. І потым пазнаёміўся з сёстрамі, і яны запрасілі прыехаць проста на рэкалекцыі ў Новагрудак. І мне вельмі адразу заімпанавала тое, што я на табалючу ўспрымаю, калі ў касцёле, вот, у сваёй парафіі, на радзіме, калі прыязджаеш у часе адпачынку і ходзіш у касцёл, што там мужчын можна пералічыць на пальцах, бывае, адной рукі. Вот. А тут мяне ўразіла, што нават на першым спатканні, на якое папаў, былі мужчыны, якія нават прыехалі адзін. Просто прыехаў адзін мужчына. Мне гэта прыемна так уразіла. Ну і на першым этапе так я, можна сказаць, насцярожана ставіўся да гэтага, таму што, ну, як бы гэты татальны кантроль, жонка ўвесь час побач, і, значыцца, яшчэ радня пытаецца, ну як гэта ты, здаецца, нармальны чалавек і паехаў у манастыр. Значыцца, летам, у часе адпачынку, значыцца, паехаў у манастыр. Але потым, паколькі з намі дзецьмі і бачачы вот гэты адносіны паміж тымі, хто прыехаў, асабліва першы раз, і адносіны паміж іх стаўленне, і калі там трэба ўсё рабіць самому і па прыкладзе. То есть адразу ёсць такая матывацыя, як бы бачыш гэты прыклад. І вельмі прыемна ўразіла тое, што яшчэ дзеці малыя, значыцца, і яны нікому як бы не замінаюць. Таму што на часе нашых спатканняў, калі мы дыскутавалі, сёстры дзяцей забіралі і таксама займаліся з імі. А дзеці потым прыходзілі да нас пасля гэтых заняткаў, задавалі нам пытанні, і мы не заўсёды маглі даць адказ на гэтае пытанне. Вот. Ну і гэта было адно з такіх першых уражанняў. А потым так паціху сталася, што я ўжо і магу сказаць, нават магу сцвярджаць уже, што я не магу без гэтага, ўжо не мог. Таму што, ну, па-першае, цікавыя святары, якія ставілі вельмі актуальнае пытанне. Значыцца, і для мяне было важна, калі я пачынаў, хоць ужо ў салідным узросце быў, але членства, вот, удзел у гэтым руху дапамог вызначыць пытанне, дзе я, хто я, і больш актуалізаваць свае так задачы, і шмат у чым дапамагло мне гэта. Ну, вось раскажыце, цікава, памяняліся нейкія унутрысямейныя адносіны, да, жонкі? Жонка ж таксама хадзіла, правильно? Канечне. Ну, там, па-першае, гэта заўсёды прыязджаеш з жонкай, так? І вот мы пачалі сумесна маліцца з жонкай. І вот гэта малітва, якая абавязковая для удзельнікаў руху і членаў асацыяцыі, здаецца, быццам бы так, але усведамленне таго, што ты молішся за ўсе сем'і, значыцца, яно дае такое нейкае ўнутранае пачуццё еднасці вот гэтай. Як бы ты адзін, але ты не адзін, таму што ты адчуваеш, што і за цябе таксама моляцца, бо гэта абавязковая для нас малітва. Ну, ну, што памянялася? Ну, скажыце, ну, сталі каву жонцы прыносіць раніцы? Вот такія канкрэтныя змены. Каву-то я жонцы і так прыносіў. Просто, разумееце, мы сталі бліжэй адзін да аднаго. Мы сталі бліжэй адзін да аднаго. Таму што, як бы, заўсёды сямейнае жыццё гэта не толькі кава, кветкі і усмешкі. Бывае, што і розныя такія сітуацыі, калі хочацца прасіць жонку, каб яна злавіла цішыню там, вот, ці мне ад імя гаворку, так сказаць. А вот калі мы разбіралі ксяндзом Мікалаем Ціхановічам якраз гэту тэму ўзаемаадносін у сям'і, то гэта, як бы я заўсёды стаўлю на месца жонкі, калі ўзнікае такая сітуацыя ці нейкае непаразуменне, і называю гэта ўзаемапранікненнем. Вот гэта, я лічу, вельмі істотная такая змена адбылася у нашым жыцці. А колькі вашаму шлюбу? Шлюбу 25 год, але мы ўжо разам 37 год, таму што мы ўзялі шлюб, пражыўшы 12 год без шлюбу.
Слухайте, ну ось такое питання. Ось як би ви назвали, який секрет би ви назвали ось тривалих шлюбів? Тому що ну, гэта праблема. Я читала статистику, вялікая вельмі статистика по распаду шлюбаў. Як ви думаєте? Найперш у любові, але любові такой, любові пам'ятаючи про Бога, тому що коли не буде Бог стоять на першому місці, то каб вийти замуж, то ясно, що треба закохатися. Але потім, каб сім'ю заховати, то треба якраз любити. Артем. Задумался. Так. Что вось вы там 2 года казали, так? Ці 3, 2, Ці 3. Ну, у нас, а може і більше, чекайте, 4 роки шлюбу, 3 роки може. 3 года. Ось розкажіть молодим людям, которые, магчыма, нас зараз слухаюць, безумоўна, і я нагадую, што гэта прамыя эфіры, можна тэлефанаваць нам. Не забывайце, я забыла пра гэта нагадаць. Але вось, што прывабіла вас? Чаму такая патрэба ўзнікла, так? І не было. Слухайте, вот калі мы з вами раніцай тады говорили, мяне вот вельмі зачапіла то, што я падобна ў гэтым да вас, што вы сказалі, што ну я такі каталік ад нараджэння, вот я таксама такі каталік ад нараджэння, што, але гэта такая і база, правда, і фундамент. Чаму вось такая все ж таки патрэба ўзнікла менавіта ў супольнасці? Не, ну слухайце, як сестра Мар'яна нас там агітавала ў гэтае кола, як бы... Не, ну ведаеце, гэта часам у такіх каталікоў, таких махровых здараецца. Ты там розныя касцёльныя там рэчы, і тут да цябе хтосьці яшчэ адзін прыходзіць, давай да нас у рух, і ты думаеш, о боже, 10-й рух, все, больш не хачу, я і так хожу ў касцёл, малюся, мне больш нічого не трэба. Але, ну, слухайце, ну, як-то так все склалася. Не, ну мы ведалі, што гэта трэба. Ну, патрэба, ну, так, як-то не ўзнікала нават такого абмеркавання ці чаго. Ну, мы ведалі, што мы сталі цяпер сям'ёй, і трэба крышачку быць сем'ямі. Ужо, як там у Бібліі напісана, там ты падарослеў, цябе падпаясалі, і ты уже не такі, як маленькі. Памянялся, наш статус памяняўся, і мы ўжо ведалі, што ну, ўсё іншае ўжо цяпер трэба крышачку ісці да сем'яў. Вось, і ну, гэта было абсолютно натуральна. З сестрой Мар'янай мы ведаліся. Я і моя жонка, мы выхаванцы сясцёр назарытанак. Я паходжу з Ліды. У нас всё жыццё працавалі сёстры назарытанкі. Марта з Гродна з назарытанскай парафіі. Это, ну, назарытанкі, яны арганічныя ў нашым жыцці. Всё жыццё, як бы, вось з імі. Поэтому, ну, так всё вельмі так спакойненько. У вас не было шанса. У вас не было шансаў просто, і всё. Памятаю, што я падышла да іх і кажу, ну, слухайце, ну, як гэта так? Ты выхаванак назарытанак, Марта таксама, а вы яшчэ не ў нас. Як гэта так можа быць? Ну, дарэчы, ну, вот я павінен таксама сказаць, што калісьці до спецыялізацыі на назарытанскіх сем'ях сестра Мар'яна таксама спецыялізировалася ў моладзі. І калісьці, вось у мінулым годзе было 10 год, як мы з Мартай пазнаёміліся на рэкалекцыях, которые вялі сёстры назарытанкі. Яны таксама былі ў Навагрудку ў кляштары. Я прыехаў як зусім малады хлопец, школьнік з Ліды, яна прыехала з Гродна, і мы там першыню пазнаёміліся. І праз 6 гадоў вось там розных там жыццёвых рэчаў, вось у нас быў шлюб, і вось у мінулым годзе мы былі якраз на рэкалекцыях, і гэта было роўна 10 год, як мы ўпершыню пазнаёміліся ў тым жа самым кляштары, поэтому уже тут, ведаеце, тут уже... сваім сямейным шчасцем. Все, я зразумела. Але сур'ёзна, сестра Мар'яна, вось звычайна прыходзяць у такі нейкім крызісным стане сем'і, ці вось такія, як Артём, махровыя католікі? Як бы вы акрэслілі? Не, на маёй памяці я не памятаю, каб хтосьці да нас далучаўся ў крызісе. Было пазней. Пазней было бачна, што хтосьці перажывае крызіс на якімсь... Ну, я не памятаю, каб хтосьці прыйшоў да нас і сказаў, мы хочам з вами быць, бо ў нас крызіс. Не, прыходзяць усе шчаслівыя, тут так добра, тут спяваем і так далей. Але пазней, як мы ўжо на рэкалекцыях пачынаем якіясьці такія трудныя тэмы, размаўляць на гэтыя тэмы. Памятаю, першыя рэкалекцыі, ведаеце, на першых рэкалекцыях я думала, што ўсе раз'едуцца, калі мы зрабілі, таму што парушылі вельмі важную тэму. Мы мовілі
ад экалогіі, размаўлялі пра важнасць сужонкі і хто важнейшы ў сям'і, і размаўлялі аб тым, што тата павінен шанаваць маму, і мама павінна шанаваць свайго мужа, кахаць яго болей, ніж сваіх дзяцей. Ну, дзеці раз'едуцца, яны і гэта быў бунт, нашыя жанчынкі не маглі, гэта быў бунт, гэта быў плач усю ноч, і так сталася, што две сям'і пасля гэтых рэкалекцый болей да нас не прыйшлі. Так сталася. Яны не маглі гэта як бы перажыць для іх, для жонак, і яны не маглі зразумець, як і муж можа быць важнейшы. Цяпер мы ўспамінаем гэтыя рэкалекцыі, і тыя, хто застаўся, а засталося шмат, то кажуць, што гэта былі вельмі важныя рэкалекцыі. І позней, як размаўляем, то бывае так, што хтосьці перажывае праблемы, якіясьці крызісы. Але прыходзяць усе радасныя і довольныя да нас. Пачаткі такія. А потым пачынаецца. Таму што мы працуем, і можам дакрануцца да чагосьці вельмі балючага і ў нашай сям'і, у нашым асяроддзі. І гэта нармальна. Але праз гэта трэба прайсці, паглядзець на гэта, можа, з другой стараны. Так. А які б яшчэ такія балючыя кропкі адзначылі? Ну вот з дзецьмі, стаўленне да дзяцей, а яшчэ што? Вот для сем'яў характэрна. І я думаю, што найважнейшае гэта адносіны паміж мужам і жонкай. Гэта найгалоўнейшае. Найгалоўнейшая гэта разніца, як мы глядзім на свет, як мы размаўляем, думаем. Праходзіць пару год, і мы вяртаемся да гэтай тэмы, бо яе не можна. Яна праходзіць пару год, і ты на гэта зусім па-другому глядзіш. Правда, на гэта самае пытанне ты глядзіш зусім інакш, і трэба вярнуцца, трэба яшчэ раз пра гэта паразмаўляць разам на такіх рэкалекцыях даўжэйшых, летніх. Ёсць такой шанс, і так гэта сапраўды ёсць, што ёсць канферэнцыі, ёсць спатканні ў групах, ёсць шанс паразмаўляць жонцы з сваім мужам, і пэўныя справы выясніць, абмадліць, так скажам, гэтыя справы і гэтыя труднасці. Запытаем гаспадара Баляслава, ці якія веды вам дапамаглі? Ці быў такі выпадак, так? Перадолець штосьці у адносінах? Ці разруліць якую-нибудь сітуацыю? Ці што-нибудь такое менавіта, што вы атрымалі ад сясцёр назарытанак? Ведаеце, такіх выпадкаў было шмат, а што мне дапамагло мне асабіста, я люблю ўсё адкладваць, таму што, каб зрабіць усё грунтоўна, то так бывае такія розныя рэчы, нават хатнія, з наскоку так не ўдаецца, і я люблю адкладваць. Значыцца, і на адным са спатканняў ксёндз Мікалай сказаў, што не тое, што так проста, што адклад не ідзе ў лад, але што мужчына, ён павінен, калі ўзнікае праблема, не так, канешне, як адразу, як вікінг, там адразу вырашаць яе, але павінен яе рабіць, паказваць прыклад. Значыцца, і я пастараўся гэта ў сваім жыцці гэта прымяніць. І я змяніўся. Чаму? Таму што я ўжо, напрыклад, некаторыя рэчы, якія я не рабіў гадамі, абяцаў, адчапіся, зраблю, таму што цяпер трэба так. Ты ж разумееш, што для гэтага трэба гэта, і гэта, а тут табе яно народзіцца, а тут трэба грунтоўна. Але, калі ты ўсведамляеш, што заўсёды трэба рабіць крок, таму што калі не зробіш, калі ты не будзеш перастаўляць ногі, дык як жа табе Бог дапаможа. Значыцца, і гэта мне адназначна я вынес адтуль з гэтых рэкалекцый. Яшчэ мне вельмі імпануе, што там збіраюцца у часе даўжэйшых гэтай рэкалекцый летам мужчыны, толькі мужчыны. Гэта не значыць, што там мы вядзем там размовы пра жанчын ці гэты, але дакладна не. Просто конечно, дзелімся, таму што, скажем,
адны ўражанні у чалавека, які вот як у Артёма, які пражыў 34 гады, ён 34 год яшчэ для яго не значыць. А калі ты пражыў 35 год ўжо разам, дык ці 37, дык год кожны ўжо значыць, таму што як бы другі адлік ідзе часу, і ты ўжо дакладна ёсць вот это ўяўленне, што ты павінен жыць зараз, сённяшнім жыццём. Сёння, вот цяпер, што ёй трэба гэтыя кветкі, ці нават твою каву зараз, ужо і гэты. Так, ну, гэта ўзбагачае. Гэта ўзбагачае не толькі мяне, а вот ўзбагачае і жонку. А, як пригоже ви кажете. Артем, слухайте, до вас питання таке. Часом буває таке, що люди використовують такі веди, які вони отримують, да, там так для того, щоб перемогти у спречці. А ось ти пам'ятаєш, що казали, ці є у вас таке, ці ні, ці ви ось так ось приймаєте все тільки на свій конт і все. Жонка, напевно, глядзіць, поэтому так, все, як вы кажете, все, официальная версия самая правильная. А насамрэч? Ай, боже, я не ведаю. Ну, тут так, это такие тема рака, тут говорить, не переговорить, а я так все... Я не апошнім часам, хоць гэта мой такі так самабіч, я шмат гавару паўсюль, але я так, як сказаць, для мяне вельмі важная фраза святога Францішка, который сказаў, трэба несці Евангелие ўсім паўсюль, а калі трэба, то і словамі. Учынкамі кожны дзень, і што там, ну, жонцы часам там скажаш, там нешта прыгожае, там не прыгожае, але все ж правяраецца ў штодзённай практыцы. Такога па міліметру кожны дзень выціскаць сябе некага эгоіста, некага такога. Гэта ж на такіх... Чалавек збоку гэтага не заўважыць. Ты гэта ведаеш, там ноччу дзіцё малое заплакала, ты можаш часам пачуць і паляніцца ўстаць. Ніхто ж это не будзе ведаць, і жонка не будзе ведаць. Только ты і Бог будзе ведаць, што ты, ну, паляніўся, а мог бы ты ўстаць. Вось. І такіх вось дробных рэчаў мільёны, мільярды, і проста, ну, вось кожны дзень працы над сабой, малітва, такая любоў да канца, такое, як бы, я не ведаю, што сказаць. Ну, поэтому гэтыя веды, ну часам, нешта там скажаш, так, применишь, ты такі мондры, так, сказаў, красиво, а любові ў гэтым было мізер. Поэтому рознае, ну, грэшны чалавек, так, бывае, вельмі непрыгожа на жонку кажу, вельмі непрыгожа, можа, падумаю. Я, Марта, спадзяюся, што заўсёды кажу, прабач. Вось, поэтому... Практыка, яшчэ раз практыка. Вось. Аднойчы цёця, яшчэ мы з Мартай спатыкаліся, і штосьці там мы зноў там не падзялілі з Мартай, і яна, я прыйшоў такі, а я жыў у цёці ў Гродна, прыйшоў такі засмучаны, кажу, цёця, вот і зноў, яна мне не верыць, што я там яе кахаю. А яна мне кажа, уже чалавек там 20 ці болей гадоў у шлюбе, яна кажа, Артём, час усё пакажа, хто каго любіць, і як што. І я вот, мне гэта вельмі запала, і я так спадзяюся, што час всё пакажа. Вот всю праўдзівую каханне, павагу, вось, шанаванне, такое, любоў. Вось спадар Баляслаў гэта азначыў, і я памятаю, Артём у ранішняй размове таксама падкрэслівалі важнасць вось гэтых мужчынскіх сустрэчаў. Чаму гэта важна? Я не могу зразумець, вы ось просто удвох расказу, так, можна. Чаму? Таму што ў мяне ёсць сынуля, які нарадзіўся даволі ў нас у такім сталым ужо ўзросце, таму што жонцы было 40, а мне амаль 50, значыцца, і калі мы пачалі туды ездзіць, ён быў такім вот, ну, таким падлеткам, які толькі яшчэ вот падлетак такі. І потым, калі там у назарытанскім руху няма чужых дзяцей, усе дзеці свае нават, бо калі там паваліўся нехта на калідоры, то яго падхоплівае той, хто найбліжэй да яго, гэта цалкам зразумела. Ну і потым дзеці, як не так, як дарослыя ўспрымаюць, яны ўспрымаюць, що значна, як бы фатаграфуюць, яны глыбей, хутчэй,
и некоторые моменты, которые вот, ну, амаль назаўсёды. Я хочу привести такі прыклад. Вот я просто Мацей яго угаварыць зрабіць нешта за некага, ці, значит, пацярпець трохі, это праблема. А была такая ситуация, что после некальких вот мы, як приезжаем з рэкалекцыі, мы вядзем з ім такія гаворкі, ну что табе запомнілася? Кажа, ну вот, я ўжо ўпершыню выстаяў цэлую імшу, ну вот, хоть было холодно в костеле, не, значит, не подал никому виду, что мне холодно, и все такое. А потом подросший, уже, коли в нашей парафии был крыжовый шлях, ну и сталося так, что министрантов было мало, и он нес крыш один без змены все стации, значит. И коли уже там бабульки пачалі говорить, что треба поменять это хлопчука, и, значит, уговорили там нейкага дядьку, каб пришел и допомог парахіяніна, то гэты сказал, ну як тут, вот, у ком жить, дал ему зразумець, что не треба гэтага менять, значит. И на моих очах, як бы, ён таким становится сталее, тому что ён цікавіцца гэтым, вот, і пачаў чытаць, значит, сам чытае дыялог, вот этот часопіс, і можа задаць такое пытанне, што я толькі сам лістаю тады каталіцкую энцыклапедыю, каб адказаць на яго. То есть з'явілася вот эта такая цікавасць. Это, напэўна, агульны сум усіх веруючых мужчын па мужчынах у касцеле. Ну, это так, это правда. Мужчынам сумна. Мы ў такім вельмі такім, ну, жаночым асяроддзі, такім эмацыйным вельмі ў касцеле. І поэтому натуральна, што вось, мужчынскія размовы зусім іншыя, пытанні пра веру зусім іншыя. Ну, гэта все по-іншаму. Гэта, ну, я вам, ведаеце, распавяду такую гісторыю. Аднойчы на нашых рэкалекцыях у Навагрудку адзін тата такі, мне запомнілася такая гісторыя. Мы разважалі над урыўкам, калі пан Езус тады выплыў на лодцы там на гэтае возера, і была бура, і яны там прасілі Езуса, будзілі, каб ён там утаймаваў гэтую буру. І вось, і пазней мы дзяліліся ў групы, і там разыходзіліся все па групах. І вось адзін з гэтых татаў так сядзіць, і Юра, это Юра быў, ён так сядзіць, а ён яшчэ курыць, такі, бачна, пашоў пакурыў, і такі сядзіць, ад яго гэтым дымам валіць, такі шорсткі, такі вот мужчына, вот такі мужчына, правдзівы. Ён так сядзіць, так все штосьці гавораць, а ён тут так кажа, а я вот, мой малы цяпер, вот мы каталіцкая сям'я, кажа, все жыццё ў касцеле молімся, а яму цяпер 15 гадоў, і ён у касцёл не хоча, і я там то не буду, і гэта не буду, і ў Бога верыць не буду. І кажа, і я вот адчуваю, як эта бура ў маю лодку валіць дом, но я не паддамся. Што дадаш? Моцна. Вот і все. І чалавек сказаў 3 сказы, і вот далей ён сядзіць, ад яго валіць тым дымам, так. І ну все сказано. Уже все сказано. І вось мужчыны так, а жанчыны пачынаюць там Езус, там думаў, там то, Божа, поўныя кніжкі. Мужчына сказаў і далей. Вось калі у нас калісьці, это было хіба што зімой, ці калі спатканне толькі ў групе мужчын падчас рэкалекцыі было, і мы прыйшлі з мужчынамі, прыйшоў наш другі душпастыр ксёндз Віталій, і там некае пытанне задаў, і кажу, што вы думаеце? І так вот мы ў цішыні хвілін 10 сядзімо, ніхто не кажа, сядзімо, но гэта цішыня, яна прамаўляе больш, чым 1000 словаў, разумееце? І вось гэта все мужчыны сядзяць, вот так вот сядзяць, і што-то так пыхцяць. Там столькі размовы ідзе в этой абсолютной цішыні. І вот так посидели, ну и потом кто-то уже сказал, и як-то так пошла некая размова. Ну, вось так. Это я калісьці чуў у дамініканцаў, аднойчы таксама адзін дамініканец распавядаў, іх таксама было некае спатканне, і ён кажа, што мы пачалі яго з таго, што задалі пытанні, і 40 хвілін все сядзелі, і ніхто не сказаў слова. І пасля 40 хвілін пачалі размовляць. Это мужчыны, па-іншым, па-таму мужчынам, я не ведаю, як у іншых касцёлах, але ў беларускім касцеле вельмі, ну, бракуе мужчынаў у касцеле. Тут можно скористаться моментом и такие клич пустить мужчинам, которые сумуют по мужчинах у костёле, запросить их до себе. Запрошаете?
Запрашаем. Будем мовчать разом. Помовчим. Добре помовчавши, завсюди є що сказати. Сестра Мар'яна, ось до нашого святара часто задають питання, у тим ліку і на теми сям'ї. Але ще такі завсюди людей цікавить момент, як святар може давати якісь поради сямейним людям. Ось у мене таке питання. Ось, ну, гэта все-таки специфічна веда, так, і по психології сямейнай. Ось не бракуе іх вам, ось так вот задам. І адкуль вось вы просто падкрэслілі, што гэта менавіта на назарытанскі падыход, так, да сем'яў, да выхоўвання, што вы паказваеце прыклад, як павінна быць у прынцыпе. Адкуль вы ведаеце? Як павінна быць? Вось такое у мяне пытанне. Ведаеце, я думаю, што святар таксама не ведае. У нас святары, ну, тыя, што з намі супрацоўнічаюць, якія нам служаць, яны вельмі часта гавораць: ведаеце, я не ведаю, я не маю сям'і, вы маеце дзетак, вы маеце жонку, я не ведаю, што значыць мець жонку. І гавораць: ну, мы шчаслівыя, што мы жонак не маем. Але ў гэтым багацце нашых рэкалекцый. Слухайце, калі прыязджаюць на рэкалекцыі 70-80 чалавек, і такі Артём чагосьці не ведае, то такі Баліслаў можа падказаць, бо ў яго ўжо дасвядчэнне. І на нашых рэкалекцыях мне вельмі падабаецца, што если ёсць пытанне, вельмі часта сем'і самі шукаюць, як адказаць, бо гэта людзі практыкі. Мы маем права не ведаць, правда, ані сёстры, ані ксяндзы. Калі патрэбная якаясьці такая спецыфічная дапамога, мы шукаем спецыялістаў і запрашаем чи кагосьці з псіхолага, чи з другой якоїсь дзедзіны. У нас быў лекар, правда, напрыклад, быў лекар, было таксама на Новы год вельмі цікавае спатканне. Так, пра дзетак, бо, ну, гэта інтарэсавала. Таму мы стараемся шукаць тых, хто можа даць прафесійную, адказаць на прафесійную дапамогу. А мы як бы болей разам з імі ёсць. Мы модлімся за іх, мы слухаем іх. Бо мне здаецца, што сёння не хапае людзям таго, што хтосьці іх паслухае пра іх праблемы, а часамі звычайна пасядзіць, памаўчыць і пасядзіць, калі хтосьці тут будзе плакаць. Можа, камусьці проста трэба выплакацца, прыехаць выплакацца. Таму мы не ставім такіх перад сабой задач, што я цяпер мушу прафесійна там з псіхалогіі, з педагогіі камусьці памагчы. Я выслухала, я мадлюся. Мы, напрыклад, у Вайбере, у групе сабе пішам: слухайце, патрэбная малітоўная дапамога, молімся за кагосьці, у кагосьці праблемы. І людзі адкрыта часамі пішуць праблемы з дзецьмі, хтосьці не слухае, хтосьці там... Яшчэ мы памагаем сабе ўзаемна. І таму мне вось гэта падабаецца, што ў нашай асацыяцыі ёсць сем'і такія з практыкай ужо 40 год, і тыя, хто пачынаюць, бо яны дапамагаюць адны другім самі. Спадар Баліслав, вы себе адчуваеце такім гуру сямейнага жыцця, на которого можна раўняцца? Кожная сям'я, лічу, гэта космас. І моя сям'я, пэўна, таксама. Але важна тут не згубіцца вот у гэтым космосе. Гуру не адчуваю, таму што удасканальвацца і любіць жонку трэба аж да сканчэння, так сказаць, жыцця, так як абяцаў, калі ўжо браў шлюб. У гэтым я перакананы. Чаму гуру не адчуваю? Таму што звычайна толькі пачынаеш адрозніваць добра ад злое, калі перажывеш трохі і гэта. І мне ўспамінаецца такі выпадак, што, значыцца, адзін святар сказаў, што не трэба скардзіцца часта. Ну вот, што дрэннае жыццё, цяжка, жонка там цябе не разумее, дзеці не слухаюцца, грошай не хапае, значыцца, Божа дапамажы, бо надта дрэнна. Дык ён можа зрабіць яшчэ горш, таму што даць зразумець, што ты яшчэ не ведаеш, што значыць дрэнна. Ты лепш гавары, значыцца, што табе добра, лепш, і тады можаш атрымаць усмешку, так як і ад жонкі, вот калі будеш так гаварыць ёй, што наладзім
будзе лепш, таму што я ж з табой, ты мяне любіш, а я дык ужо гэта не абмяркоўваецца нават. І тады Господь Бог дасць табе яшчэ лепш, таму што пакажа, ну ты дзівак, ты яшчэ не ведаеш, як добра можа быць. Калі ў цябе ёсць вера, і ты памятаеш, увесь час памятаеш, што ты абяцаў жонцы, калі бралі шлюб. А што вы адчуваеце, калі бачыце няшчасныя сем'і? Цяжкое пытанне для мяне. Чаму? Таму што я заўсёды сціскаюся, калі гляджу статыстыку, калі бывае стараюся менш глядзець тэлевізор, але чамусьці гэта заўсёды ўсплывае, што колькі сем'яў распадаецца, ці пераключаючы, скажам, шукаючы тое, што нарэшце можна хоць трохі паглядзець у суботу ці ў нядзелю, а тут чамусьці вылазіць заўсёды страшэннае, што, значыцца, тут такія жахі адбываюцца. Цяжка адказаць на такое пытанне. Я падумаў, ведаеце. Але я думаю, это не толькі па статыстыцы, можна проста і асяродку таксама бачыць такіх. Гэта же відавочна, правда? Я заўсёды шукаю прычыну. Прычына, пэўна, ў тым, што няма адпаведнай ролі бацькі. Значыцца, што сем'і чаму распадаецца. Ёсць тут і сацыяльныя прычыны, таму што мужчыны не могуць зарабіць столькі, колькі трэба ў наш час для ўтрымання сям'і. Ну, гэта такое хіба што. А раней, што багацейшыя былі людзі, яшчэ бяднейшыя былі. І як было. Сестра Мар'яна, як вы лічыце, якія ось асноўныя такія прычыны? Чаму сем'і няшчасныя? За чаго? Таму што няма Бога. Ведаеце, гэта такая зараза. Сапраўды, калі Бог будзе паміж мужам і жонкай, то ўсё стане на сваё месца. Стане. Бо яны будуць ведаць, чаму яны кахаюць, будуць мець свядомасць, жывуць без шлюбу таксама, не маюць такой свядомасці, што яны абяцалі любіць Богу і сабе ўзаемна. Мне так здаецца, так як я гляджу. Сапраўды, я бачыла сем'і сярод нашых сямей таксама, которые перажывалі крызіс і распадаліся, і здавалася, што вось-вось ужо, правда, мы вельмі мадліліся за такія сем'і. І ні адна сям'я не распалася. Яны сёння ўсе ёсць, нараджаюцца дзеткі далей у гэтых сем'ях, таму што быў Бог. Таму што гэтыя сем'і шукалі дапамогі тут, у Пана Бога шукалі, не ў другім месцы, не ў сваіх калегаў, якія падкажуць, што ўжо трэба знайсці сабе кагосьці новага, альбо, да. Так мне здаецца, што галоўная прычына ў гэтым няма ў сэрцы Бога. Як бы гэта проста не гучала, так. Гэта сапраўды так. І вось я, хаця па сабе гляджу на працу, у нас вельмі малады калектыў, і часам у людзей там нейкія праблемы, просто, можа, мне так не хапае такой смеласці. Просто часам бывае, хочется сказаць, людзі, каб вы верылі ў Бога, все было по-іншаму. Правда, вы такія закрытыя на веру, на Езуса Хрыста, і все праблемы гэтыя, все з вашага. Я да шлюбу з Мартай, у мяне такія былі сябры, которые уже паспелі пажаніцца яшчэ раз выйсці замуж. Так я яшчэ нават ні разу не пажаніўся, а яны ўжо паспелі развясціся і па-новаму пажаніцца. І ўсё яны так упэўнены ў сваіх сілах, і што яны робяць так правільна, і вось гэта адно за адно бярэцца. Да, только як няма Бога, то і так як-то все гэта... але што? Нам застаецца, што? Як вось мы назаретанскія сем'і ў такіх асяроддзях, прынамсі, такой спагадай людской некай, таким, як ты человеку так скажешь, что там покайся, человек. Покайся, у тебя все, конечно, скажут, покайся, возьми сам и покайся, или там что хочешь делать. А так, спрабуешь такими гуманистичными, осветницкими такими, а ты поспробуй, может, так, хоть на самом деле ты хочешь сказать, что Иисус тебя любит, человек, и... Паколькі з'яўляецца нашым абавязкам несці гэту цнатлівасць святой сям'і не толькі да родных, у сваёй сям'і, але і ў грамадстве, і на працы. Ведаеце, я часта раю
адкінуць найперш уласны эгоізм. Вот, адкінуць уласны эгоізм, і тады ты бачыш, бывае такое, што тыя сем'і, якія нешчаслівыя, яны як бы сям'я, але яна толькі з правамі сям'і. На самай праве гэта як бы і не сям'я, разумееце? Вот такое вот это нешта знешняе. А калі людзі адкідваюць эгоізм, калі яны пачынаюць бачыць побач чалавека, надта важна ўсё ж такі, калі яны нешта робяць разам, пачынаючы, я заўсёды раю яшчэ рабіць хоць нешта разам. Можа, не адразу маліцца, таму што некаторыя гэта ўспрымаюць не тое, што скептычна, а нават сцібаюцца з гэтага, прабачце за такі тэрмін. Вот. Але сумесная маліта, вот, скажем, у маёй сям'і, ну гэта, як мне здаецца, што я і адчуваю, што вот гэты уздым разам нават. У мяне так сталася, што адна з дачок жыве далёка, значыцца, і яна, значыцца, кажа, што мы сёння глядзелі на месяц, а вы, пэўна, ў гэты час тоже глядзелі на месяц. Я кажу, не, мы ў гэты час якраз маліліся, бо мы запамінаем у гэты самае, у гэты. Кажу, але Мацей хадзіў, глядзеў на месяц. Ось, Артём, вы кажете, что, ну, няёмка, да, так ось падысці і сказаць, там, пакайся ці што-нибудь, так? Ну, ось тут такая добрая пляцоўка ўсё ж такі, дзе гэта натуральна. Можаце ось кожны так па чарзе звярнуцца да слухачоў, да гледачоў таксама на нашым канале. Падумайце, што вы вот хацелі, просто час уже зусім не засталося, амаль што вот апошнія хвіліны самае галоўнае сказаць, данесці. Так мало часу, і так што сказаць трэба. Гэта дысцыплінуе. Так. Ой, дарагія слухачы, ну што сказаць вам? Напэўна, я скажу то, што я вам, Алена, казаў тады раніцой, калі мы па тэлефоне размаўлялі. Шукайце супольнасці сабе, перастаньце цешыцца тым, што вы ходзіце проста ў нядзелю ў касцёл. Шукайце супольнасці, шукайце маленькія групкі людзей па 10, па 20 чалавек, збірайцеся, дзяліцеся сваімі справамі, маліцеся. А сем'і, натуральна, шукайце іншыя сем'і. І шукайце іншыя сем'і, і па аднаму мы такія слабыя, а калі мы разам, нас нішто не спыніць. Спадар Баляслаў. Задумаўся я, ведаеце, як вы сказалі, што вот ці адчуваеце сябе гуру, дык якраз тут, ну, гэта... Ну, я пажартавала трошкі. Так, я разумею, так. Гэта, ведаеце, я магу толькі сказаць, што любіце адзін аднаго. Любіце і прыдасца. Сапраўднай любоўю, правда? Сапраўднай любоўю. Любоў, якая вот, памятаючы пра крыж Хрыста, і вот, і тады ўсё. А калі нечага не атрымоўваецца, ну так, тады спявайце. Я чаму так кажу, ведаеце, заўсёды ёсць прыклад некага. У маім жыцці быў прыклад маіх бацькоў, таму што калі я, напрыклад, яны пасварыліся, я малы, мне было шчымліва ад таго, што яны пасварыліся, значыцца. І тут прыбягае дваёродны брат майго таты. Ну, ён прыбягаў таму, што ён не мог, яму трэба было або выгаварыцца, або разам трошкі, значыцца, пагаварыць. А мама спявае, значыцца. Ён кажа, о, не пайду да гэтага, ўжо да таты майго, кажа, па-марыйскі спявае, значыцца. А як спявае, значыцца, яны пасварыліся, яна злая, і я таксама магу атрымаць, таму што пад руку. Таму спявайце. Сестра Мар'яна. Так я сказаў Артём, хацелася, можа, і болей сказаць, але хачу сказаць, што мы вельмі ганарымся перадусім мужчынамі Назарэту. Вельмі ганарымся. Тое, што мы тут размаўлялі, аб чым гэта вельмі важна. Мужчына вядзе сваю сям'ю да Бога. І хацелася б, вельмі хацела б звярнуцца да ўсіх мужчынаў, да нашых мужчынаў Назарэту і да ўсіх мужчынаў і слухачоў, гледачоў. Не бойцеся быць Божым мужчынай, не бойцеся верыць, бо вы адказваеце за сваю сям'ю. Вы вядзеце яе да Бога, не жонка. Таму вось больш я звяртаюся да мужчынаў, шукайце Бога.
ідзіце да Бога. Ну і перадаем усім прывітанне і всяму Назарету і асацыяцыі, хто нас глядзіць і слухае, сапраўды было вельмі прыемна размаўляць. Цешымся, што мы маглі паразмаўляць і аб нашай асацыяцыі і вось Про ўсё. Дзякую вам за шчырую размову. Вельмі прыемна, сапраўды было. Ну і на гэтым будзем развітвацца. Пахвалёны Езус Христос. на векі вечныя. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.